Прывітанне. У эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы, якіх дроваў наламаў Лукашенка ў Маскве. Наш сённяшні госць – эксперт Фінскага інстытуту міжнародных справаў Рыгор Ніжнікаў. Рыгор, прывітанне. Прывітанне. Сёння ў Маскве праходзіць саміт СНД. Лукашенко на ім выступіў з дакладам да 80-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. А заўтра падчас асабістай сустрэчы Владзімір Пуцін уручыць яму ордэн Андрэя Первазванага. Ці можна сказаць, што Пуцін такімі жэстамі вылучае Лукашенку сярод іншых саюзнікаў? Так, канешне. Я думаю, што гэта вельмі сімвалічна і, ў прынцыпе, паказвае, што, як, в прынцыпе, гэта і ёсць, Лукашенко – гэта адзіны саюзнік Расіі у дадзенай вайне, адзіны геапалітычны саюзнік, на якога Масква можа сёння палажыцца. Таму яму даецца такое асаблівае, да яго надаецца асаблівае стаўленне на гэтым саміце. А вось скажыце, як эксперты на Захадзе, не толькі на Захадзе, лічаць, ацэньваюць, ці раўнуюць кіраўнікі іншых краінаў СНД вось это да гэтай крамлёўскай цеплыні. І не толькі на ўзроўні жэстаў, але і на ўзроўні рэальных дабротаў, якія Беларусь атрымлівае ад Расіі. Ці такой цаной, як Лукашенка, здабывае гэтую цеплыню, ну і не вельмі хацелася б. Мы памятаем яго пікіроўкі з тым жа Такаевым, напрыклад, які казаў, што не-не-не, вот такой блізкасці нам не трэба, калі ядерная зброя адна на дваіх. Ці ўсё ж такі раўнуюць? Не, зусім не, таму што сапраўды цэна за такое стаўленне надзвычай высокая. Гэта, ў прынцыпе, адказ ад часткі суверэнітэта, і гэта ўсё ж такі удзел у расійскім ваенным і знешнепалітычным авантурызме. І ніхто такой цэной не хоча мець ад Крамля нейкія паблажкі, але ж ўсё ж такі, тым больш мы бачым, што той жа Казахстан, Узбекістан, Таджыкістан, яны ўсё роўна атрымліваюць ад Масквы, тая ж Грузія, атрымліваюць ад Масквы рознага рода бенефіты. Таму тое, што Лукашенко аказаўся ў пастцы сваіх собственных рашэнняў, гэта, як сказаў бы, такая ў яго праблема, калі б мог. А цяпер да заяваў, якія прыгучалі з вуснаў Лукашэнкі напярэдадні сённяшняга пасяджэння СНД. І вось пыталі пра стаўленне да зменаў, якія ўнесеныя ў расійскую ядерную дактрыну. Частка гэтых зменаў тычыцца, як кажуць эксперты, фактычна раскрыцця над Беларусю ядернага парасона, расійскага ядернага парасона, не толькі ў выпадку ядернага нападу на Беларусь, але і звычайнага. І вот на гэты конт Лукашенко сказаў фактычна дзве рэчы. Это тое, што нават краіна, якая валодае ядернай зброяй, пракансультавалася б са сваімі саюзнікамі наконт яе ўжывання, а тым больш Беларусі, разумець, што калі створыцца нейкая сітуацыя, калі эту зброю варта выкарыстаць, то он з Пуціным пагаворыць. А іншае, это калі яго спыталі, ну так а вот в якой сітуацыі як бы вы маглі б ужыць яе, он фактычна сказаў, это дзяржаўная мяжа Беларусі. Як толькі перакрочыцца, то любая зброя можа быць ужытая, у тым ліку і ядерная. Ну, в этом сэнсе мы бачым прыклад Расіі. Ну, вот Курская вобласць, ну, вот войскі іншай дзяржавы туды ўвайшлі, а Расія ядернай зброі не ўжывае. А Лукашенко зможа ужыць яе в сітуацыі, ну, гіпатэтычнай. Вот недавно украинский депутат сказал, что а вот, может быть, узброенные силы Украины могли бы войти в Беларусь. Лукашенко тады натисне на кнопку? Нет, ён не натисне. Тут, конечно, мы павінны казаць аб тым, што Лукашенко не лепшая крыніца для такой інфармацыі. Па-першае, мы добра разумеем, што як бы ён не казаў, як бы не казалі расійскія крыніцы,
ці прадстаўнікі ўлады, ўсё ж такі вось тая сітуацыя, што ёсць дзве кнопкі і павінна быць нейкае пагадненне. Я не думаю, што гэта адпавядае рэчаіснасці. Ўсё ж такі тады і на захадзе прызналі бы Беларусь як ужо ядзерную краіну. Нет, Россия кантралюе ядерную зброю, Россия ее будзе выкарыстоўваць. Як будуць выглядаць кансультацыі, калі Россия вырашыць гэта зрабіць з беларускай тэрыторыі, гэта ўжо справа другасная, але рашэнне будзе за Путіным, за Россией. Вось якраз такі на якіх умовах вось мы дакладна не ведаем, таму што калі мы паглядзім, напрыклад, новую ядерную дактрыну, там кажуць, напрыклад, што калі будуць ляцець дроны, ну, не кажуць колькі, як мы ведаем, што не толькі Курскую область заходзяць замежныя арміі, а вось пастаянна дроны атакуюць расійскія стратэгічныя аб'екты. То бок дакладна, дзе праходзіць чырвоная лінія сёння, мы дакладна не ведаем, і мы можам толькі казаць пра тое, што хутчэй за ўсё чырвоная лінія ідзе по пагрозе пуцінскаму рэжыму. Як яна будзе выглядаць, ці як будзе пуцінскі рэжым лічыць, што з'яўляецца пагрозай яго існаванню, што не. Гэта ўжо пытанне, якое мы дакладна адказ не можам даць. Ну а вось цытата з сённяшняга выступу Лукашэнкі, сённяшняга інтэрв'ю: «Калі нехта перасякае нашу дзяржаўную мяжу, мы будзем все рабіць для ўжывання ўсёй зброі, якая ёсць у Беларусі». Нехта. Ну, нехта — это як бы адушевленное нешта, это не дрон. Значит, размова ідзе пра сухапутнае ўварванне, пра сухапутную аперацыю. Ну і тут варта сказаць, што былы прэзідэнт Расіі, намеснік дзяржсакратара Рады бяспекі Расіі Дмітрий Медведев, правда, такой своеасаблівы персонаж, но тым не менш, вот экс-прэзідэнт. Ён, дарэчы, фактычна паўтарыў тое самае, што калі Украіна нападзе на Беларусь, то Лукашенко будзе мець магчымасць ужыць ядерную зброю. Яны абодва хлусяць, яны абодва блефуюць? Я думаю, што яны хлусяць у дадзеным выпадку. То бок мы можам разглядаць сітуацыю, што будзе сцэнар, па якім Расія будзе рабіць выгляд, што гэта Беларусь ужыла зброю. Вядома, ці Беларусь папрасіла ўжыць расійскую ядерную зброю на захіст свайго суверэнітэта. Але тое, што абодва, ў прынцыпе, выступаюць з пагрозамі да Ўкраіны, это ж было ў адказ на украінскага дэпутата прамову. І я думаю, што все ж таки Лукашенко сам не зможа ніяк выкарыстаць ядерную зброю. Тое, што ён можа, вядома, выкарыстаць іншую зброю, калі нейкі будзе напад, якога ніхто не чакае, ніхто якога, у прынцыпе, які неверагодны, то это ўжо іншая справа. Але тое, што у яго нет такой мажлівасці, гэта, я думаю, факт. А цяпер яшчэ да аднаго сюжэта саміту СНД, ну, можа, не самога саміту, а вот всіх мерапрыемстваў, якія ў Маскве адбываюцца. А яшчэ учора кіраўнікі дзяржаваў садружнасці прыехалі ў Маскву, ну, як бы віншаваць Пуціна з 72-годдзям. Цікавая такая смешная дэталь. Все інфармацыйныя агенцтвы паведамілі, што напярэдадні сённяшняга саміту Лукашенко ў Маскве рубіў дровы. Ну вот адразу напрошваецца жарцік, так бы мовіць, рубіў ці ламаў. Такое адчуванне, што дровы такія з некаторымі дзяржавамі СНД ён і наламаў. Прынамсі з Арменіяй сваімі заявамі праазербайджанскімі, якія проста в шаленства ўвялі всю палітычную эліту Арменіі. А тым не менш, вот Пашынян взяў і прыехаў в Москву і прынамсі за одним столом з Лукашенком сядзіць. Это что означает? У него конфликт только с Лукашенком, а не с Путиным? Ці з Лукашенком великого конфликту, може, нема, это все такое, спектакль. Ну, ён же, в прынцыпе, я думаю, што Арменія не ў той сітуацыі, калі яна можа адмаўляць Маскве. Нават калі мы ведаем, што Расія стала таксама, як кажуць, пасадзейнічала паразе Арменіі ў Нагорна-Карабахскай вайне.
і страце тэрыторыі, у прынцыпе супраць Пашыняна, але Арменія не ў той сітуацыі, каб яна магла сказаць не Владимиру Путину, хоць яна і шукае нейкія геапалітычныя варыянты выйсця з дадзенай сітуацыі. Таму і прыходзіцца Пашыняну сидзець за столом з Лукашэнкай. Я думаю, што да Лукашэнкі стаўленне вельмі негатыўнае, але ж выйсця няма. Таму і мы бачым такую сюрреалістычную картыну, што у Лукашэнкі, які, в прынцыпе, як вы правільна падкрэслілі, адносіны амаль з усімі краінамі СНД сапсаваліся пасля ўварвання, то есть і з Казахстанам, мы ўжо не кажам пра тую же краіны, якія зараз не ўдзельнічаюць у СНД. З-за таго, што Расіі нельга сказаць не, шмат каму прыходзіцца мірыцца з такой сітуацыяй. У тым ліку Пашыняну. А вот, видите, это цікавае пытанне, вот эти антыармянскія, ну, скажем так, праазербайджанскія заявы, якія Лукашенко рабіў, і падчас візіту ў Азербайджан, это ён агучвае тое, што думае Путін, ён дадзены выпадку просто его як бы прэс-сакратар, ці это сваё, асабістая. Вот на той маленечкай як бы пляцовачкі суверэнітэту, якая ў яго, можа быць, застаецца, ён дэманструе, вот, а у меня свае адносіны. Дарэчы, адна з базаў вот этих адносінаў – это грошы, якія яму Алеев пазычыў, здаецца, ў 2006 годзе падчас вельмі жорсткага канфлікту Лукашэнкі з «Газпромом». Тады «Газпром» перекрыл там газ, запатрабаваў заплаціць доўг заўтра, и Алиев дал гроши Лукашенку, и Лукашенко ему за это удячны. Так вот, может, это... То есть, вот его такая позиция теперешняя, проазербайджанская, это свое, ці это путинская? Я думаю, что это как раз-таки и то, и то. То бок мы бачим, что как раз-таки тут он ідзе у фарватары ці по одной линии з Владимиром Путиным и падтрымлівае, в прынцыпе, які развівае і добра падтрымлівае адносіны з Баку, нягледзячы на палітыку Баку па шчырай купе пытанняў. У тым ліку супрацоўнічаюць па пытаннях транзіту, не транзіту, а в прынцыпе продажы патэнцыйнай расійскага газа, як азербайджанскага Еўропе. Але таксама ў яго ёсць нейкі прастор, дзе ён можа сабе весці як суверэнны лідар. Але мы таксама можам казаць пра тое, што той же Рамзан Кадыров таксама падтрымлівае добрыя адносіны са шмат якімі бліжнеўсходнімі лідарамі, просто таму, што ён сабе можа гэта дазволіць. Таму гэта адно другому не пярэчыць. І вядома, што калі ён рабіў гэтай заявы, ён таксама гэта рабіў гэтай заявы, вядома, з асалодай, падкрэсліваючы свой статус. Ён все ж таки не Денис Пушилин. Ну, а вось, на ваш погляд, ці такая адназначная пазіцыя Москвы, бо ёсць же такія, ведаеце, глобальныя наратывы, праваслаўны свет, там калідор на Каўказ, урэшце рэшт Арменія, і фармальна АДКБ яшчэ не выйшлі, і у Еўразійскім эканамічным саюзе, а Азербайджана там няма. Дык вот, Москва толькі на Баку, скажем так, я выбачаю за гульню словаў, ці не? Не, вядома, што ўсё ж таки юрыдычна і па міжнародным праве, глядзячы на адносіны паміж Ереванамі і Москвой, яны хаўруснікі, то есть яны ў адзіным эканамічным і ваенным саюзе. Адзінае пытанне, што Москва можа себе дазволіць весці такую палітыку ў адносінах да Баку і ведаючы, што Еревану і Пашыняну некуды дзівацца. То есть яны ведаюць, што нават калі Пашынян сёння больш-менш спрабуе праводзіць антырасійскую знешнюю палітыку пасля паразкі ў вайне, яны таксама добра ведаюць, што альтэрнатывы Москве для Еревана, геапалітычнай альтэрнатывы, няма. Ереван просто знаходзіцца у геапалітычнай пастцы. Таму Москва себе можа дазволіць і наказваць такім чынам Пашыняна, развіваючы адносіны з Баку, і таксама пераследаваць свае мэты у больш такой шырокай гульне, развіваючы стасункамі з Азербайджанам, з якім па шмат якім пытанням, у том ліку
па пытаннях патэнцыйных газавых, то бок Азербайджан дапаможа Маскве прадаваць свой газ у Европу як азербайджанскі. Для Масквы гэта вельмі выгадна сёння. А вось яшчэ цікавы сюжэт учорашняга дня напярэдадні саміта сустрэчы кіраўнікоў дзяржаваў адбылася сустрэча кіраўнікоў МЗС. І апроч іншага там была прынятая заява аб недапушчальнасці аднабаковых санкцыяў. То есть санкцыяў, якія накладаюць асобныя краіны, а не ААН. І это, прынамсі, санкцыі, накладзеныя на Расію і на Беларусь. І вось кіраўнік МЗС Беларусі Максім Рыжанкоў, это першы яго дэбют, бенефіс на гэтым саміце калегаў, на сустрэчы калегаў. І ён так цьмяна што-то казаў пра тое, што была пэўная незгода, былі пэўныя шурпатасці, а літаральна сёння МЗС Арменіі сказаў, што мы не падпісалі эту заяву супраць санкцыяў. То эти шурпатасці, супярэчнасці, наколькі вы ведаеце, это толькі пра гэта, што Арменія не падпісала, ці там многае непросто? Я думаю, што там болей. То бок мы добра ведаем, што ў прынцыпе СНД як арганізацыя, яна не функцыянуючая, і па розных пытаннях у Расіі, дарэчы, у Расіі ёсць праблемы не толькі з той жа Арменіі, але і з Казахстанам, і з Узбекістанам, і Таджикістанам, то бок мы можам пералічваць доўга. Але ж вядома, што гэты саміт не збіраецца для таго, каб сапсаваць настрой сваім гаспадарам, то есть Маскве, таму шмат якія пытанні проста не падымаюцца, і вось робяцца сімвалічныя заявы, сімвалічныя камуніке. Але па асноўных пытаннях, я думаю, гэтай групе вельмі цяжка будзе дамовіцца. Таму мы больш размаўляем пра гуманітарна-тэхнічнае супрацоўніцтва ў 25-й раз. А вось скажыце, якая пазіцыя краінаў СНД, акрамя Беларусі і Расіі, у пытанні санкцыяў? Я памятаю, здаецца, у 22-м годзе была публічная заява, здаецца, дарадцы прэзідэнта Такаева пра тое, што Казахстан не будзе парушаць санкцыйны рэжым, накладзены на Расію і Беларусь. А потым былі нейкія заявы іншага характару, здаецца, самога Такаева, што вы ж разумееце, што у нас ёсць залежнасць. А калі браць усе краіны, то есть, скажем, названы вамі Узбекістан, Таджикістан, Кіргізстан, яны выконваюць рэжым санкцый, яны адмаўляюцца его выконваць і гандлююць, як гандлявалі, ці яны придумляюць какие-то такие крывыя схемы. Я памятаю, быў таксама скандал беларускі, звязаны з імпартам, з экспартам, здаецца, з Кіргізстана драўніны, якая насамрэч не з Кіргізстану была, а з Беларусі. Так вот, як краіны СНД, прынамсі Цэнтральная Азія, ставяцца да санкцый адносна Беларусі, адносна Расіі? Па-першае, канешне, санкцыі гэтыя краіны, яны не парушаюць і супраць парушэння санкцый. То есть тое, што кажа Такаеў, гэта тое самае, што ніхто не хоча парушаць санкцыі еўразвяза і Злучаных Штатаў, таму што гэта будзе гэта аукнецца ўсім. Таму мы бачым, што не шмат хто, а ў прынцыпе ўсе яны прытрымліваюцца рэжыма санкцый. Але тое, што гэтыя санкцыі, гэты рэжым, ён з'яўляецца дзіравым, тое, што ёсць варыянты, як абыходзяць гэтыя санкцыі, тое, што гандаль паміж Расіяй і рознымі краінамі, суседзямі павялічыўся ў некалькі ці шмат разоў пасля пачатку вайны. Вядома, што гэта ідзе праз тое, што шмат хто знаходзіць гэтыя шэрыя схемы абыхода санкцый, хоць афіцыйна яны не парушаюцца. І, дарэчы, Грузія, якая тут не прысутнічае на саміце, яна добры прыклад. Туды прыязджаюць кожны некалькі разоў на год прадстаўнікі ЕС і ЗША, глядзяць, як санкцыі не парушаюцца,
а гандаль з Расіяй вырас у некалькі разоў. Таму тут пытанне таго, што як гэтыя краіны будуць далей развіваць адносіны, як яны будуць абыходзіць схемы, як Захад будзе шукаць варыянты накладваць другасныя санкцыі, наказваць парушыцеляў. Гэта ўжо пытанне, якое, я думаю, якраз такі уладам таго ж Кыргызстана было б вельмі нязручна абмяркоўваць, таму што, вядома, яны будуць аднымі з тых, хто могуць пайсці першымі, як прыклад, што будзе за парушэнне тых жа другасных санкцый. А скажите, а вот эти другостные санкции, яны реально денежчают? Ці это такая, как бы, неформальная, назовем это так, другостные санкции? То есть, як таких другостных санкций нема. Но калі, умоўно кажучы, Киргизстан, ці Казахстан, ці Арменія спрабуюць чымсьці не таким гандляваць з Россией, то им просто в неформальной обстановке кажут, что вам это будет каштаваць. Не прямых другосных санкций, но не прямых. Мы можем вам зрабіць бобо. Да, гэта добрае пытанне. Тут мы павінны паглядзець, як гэта ідзе рэалізацыя. То бок мы бачым, што, напрыклад, той же Кітай, калі паднялося пытанне другасных санкцый, адразу яны некаторыя схемы, якія праводзіліся, яны адразу іх памянялі. То бок усе баяцца, ніхто не хоча папасць у чорны ліст таго ж Мінфіна США. Але пакуль мы также бачым, што гэта не вельмі эфектыўна. То бок мы бачым, што мы ўжо кажам не толькі пра што гэта пытанне Кыргызстана, мы таксама кажам, чаму тыя же там нямецкія кампаніі, Siemens ці там кіпрскія ці грэчаскія, добра ведаючы, што як кажуць, той, хто апошні карыстальнік, апошні атрымліваючы будзе ў Расіі, чаму яны ўсё роўна прадаюць гэтыя тавары таму ж Кыргызстанам. То бок паглядзім на нямецка-кыргызскі гандаль і пабачым, што як ён змяніўся ў некалькі разоў за апошнія 2 гады. Таму пакуль ўсё ж такі мы бачым, што нет дакладных рэсурсаў, і ўсё ж такі галоўнае пытанне, на якое ідзе зараз увага, гэта ўсё ж такі ваенныя і крытычныя тэхналогіі. Вось тут, канешне, другасныя санкцыі вельмі адсочваюцца, а як там пральныя машыны ці нейкія механічныя станкі, ну гэта ўжо пакуль в рукі не даходзіць. Калі дайдуць, тады ўсе, канешне, будуць вельмі адсочваць, каб не папасться. І можа будуць больш кампаній пракладак ці нешта іншае, але пакуль гэта такая гульня, да, у кошкі-мышкі. Читал комментарий в одном российском выдании, там было сказано, что ну вот за год внутренний гандаль, гандаль России с краинами СНД вырос там, здаецца, на 7%, але, каже комментатор, складана цягацца с Китаем. Вот в этом сенсе, скажем, гандаль, калі брать Центральную Азию, ён у іх з Китаем большим з Россией ужо. Да, то есть мы бачым, гэта ўжо, канешне, тая сітуацыя, дзе Центральная Азія, яна ўжо под эканамічным калпаком Китая. І вядома, што таму ўжо пытанне гэта не то, што зараз, гэта пытанне апошніх нават 15 год, дзе ідзе размова пра тое, што тая же арганізацыя ШОС, шанхайская, то Россия, мы бачим такой думвират России, Китая такой у Центральной Азии, где Россия все ж таки протягивает играть роль галоўнага провайдера бяспеки, а Китай это уже галоўны эканамічны партнер и галоўны, скажем так, эканамічны драйвер развіцця краін Центральной Азии. Россия эту роль страцила уже 10 годзе тому. Рыгор, пытанне пра крышачку даўнюю падзею, можа, месяц таму, но тады как-то это не вельмі было заўважана. У Лукашэнкі быў юбілей, 70 гадоў. Павіншавалі многія, ну, Пуцін, зразумела, але не таварыш Сі. Чаму? Тым больш, я паглядзеў, раней сёлета, калі быў дзень нараджэння Сі, Лукашенко его павіншаваў. А Сі Лукашенку не. Юбілей. Чаму? Я думаю, гэта вельмі добрае, вельмі слушнае пытанне. Я думаю, што яно проста паказвае пра стан
беларуска-кітайскіх адносін. Я думаю, што Кітай уже больш не разглядае Беларусь як важнага партнёра, якім ён быў до 2020 года. І тут сітуацыя, я думаю, такая, што Кітай просто бачыць у Беларусі дадатак да Масквы, і навошта ўкладацца ў адносіны з тым жа Лукашэнкай. Хоць мы ведаем, што ён ездзіў у Кітай, і што Кітай дае яму вось гэтыя ўсе цырымінальныя, як кажуць, прывілеі, але вось тут да такой важлівай рэчы ўжо яны не... Мы, конечно, можем размаўляць пра пытанне транзіта польска-беларускіх адносін, што там ездзіў Туск у той же Кітай, сустракаўся. Я не думаю, што тут пытанне ўжо настолькі важліва, то есть оно важліва для Китая, але хутчэй за ўсё просто паказвае, што Кітай ужо не бачыць у Лукашэнкі стратэгічным партнёрам. І яшчэ одно пытанне, ізноў жа кітайскае, у пэўным сэнсе, это ядерный референдум у Казахстане. Ён быў літаральна пару дзён таму. 70% прагаласавала за тое, каб будаваць атамную станцыю. Але ўжо зараз вот пишут, што в шорт-лісце канкурентаў, так бы мовіць, на прэмію, 4 кампаніі. Это китайцы, это Паўднёвая Корея, это французы и это расейцы, зразумела, Росатом. Можна прыгадаць, што, дарэчы, калі ў свой час абмяркоўвалася будоўля атамнай станцыі ў Беларусі, то таксама разглядаліся французы як варыянт. Ну, французы адпалі і адзін Росатом. А вот на ваш погляд, хто выйграе гэты тендер в Казахстане? Это показник того, кого выбирае Казахстан? Будзе показникам того, кого выбирае Казахстан? Ці просто грошы? Ну, можа, рускія прапануюць лепшы варыянт эканамічна. Я думаю, гэта будзе паказчыкам того, кого Казахстан лічыць большай пагрозай. То бок, я думаю, што для Казахстана гэта будзе выбіраць... Вядома, выбор будзе толькі паміж Кітаем і Расіяй. Тут няма іншых варыянтаў. Але той бок, што хутчэй за ўсё яны будуць выбіраць меншае зол і будуць разглядаць сітуацыю, што ад каго будзе выходзіць большая для іх пагроза бяспекі, ад каго яны не хацяць яшчэ больш упадаць у залежнасць, і з гэтага будзе рабіцца выбор. І як бы праект аддадуць іншаму? Ці менавіта таму і дадуць? Хто самая вялікая пагроза? Будуць рабіць, даваць іншаму, то есть таму, хто з кім, як кажуць, гэта такая палітыка балансавання, то бок трэба памяншаць рыскі і развіваць адносіны яшчэ глыбей з тым, хто можа быць, як кажуць, даваць, як кажуць, вось гэты баланс у адносінах з галоўнай пагрозай. І гэта тое, што робіць Казахстан, гэта тое, што робіць, в прынцыпе, шмат якія краіны рэгіёны, якія раскідваюць у абодва кошыка рыскі, а калі яны бачаць, што Расія ўсё ж такі ўсё больш і больш праводзіць авантурную палітыку, якая невядома да чаго для іх інтарэсу прывядзе, яны шукаюць для сябе іншыя варыянты. І Казахстан, дарэчы, вядома, што яны сабе наўрад ці змогуць вырашыць дазволіць той же французскі праект, паўднёва-карэйскі, а вось той бок, што яны развіваюць у іншых сферах, спрабуюць развіваць адносіны з тым же еўразвязам, з амерыканцамі, і пасля 22 года гэта толькі паскорылася. Гэта паказчык таго, што яны добра разумеюць рызыкі і небяспекі, якім іх дадзенае геапалітычнае становішча надае. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітолог Рыгор Ніжнікаў. Дзякуй вам, Рыгор. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, як будуць вырашацца гэтыя геапалітычныя, эканамічныя галаваломкі, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.